Матильда. Весільний подарунок. Діву даюся, кольки у світі дивних істот. Кольки їх пан Бог створив. Узять черепаху, що живе у нас у городі. Виглядає як камінь, а при гэтым чулівая душа, не гаваркая такая. Звать яе Юлія. Менуєсе Юлія. Сёлета у ліпені у нас стояла такая спёка, што кожны бег паплюхацца ў сталку. Не магу надзівіцца, спадарычна Юлія, што вы ўвесь час носіце свой панцыр. У ім жа мусіць быць страшэнна цесна. Вось паспрабуйце вылезці, і ўбачыце, адразу будзе дыхаць вальней. Хіба я магу бегаць на вачах у ва ўсіх без усяго, як маці нарадзіла, голенькая? Спадарычна Юлія, даверцеся мне, мы разам нешта прыдумаем. Я паабяцала, што тут жа пашыю ёй купальны касцюм. Вам у кветачкі ці вы больш любіце ў палоску? Сама не ведаю, а вы як лічыце? Ну, я і пашыла ёй станік і майточкі. Любата! Як вам пасуе? Юлія ў купальніку выклікала фурор. Ну просто королева пляжу. Не паспелі мы прылегчы, як яна пачала скардзіцца, што ёй муляюць каменьчыкі і колюць хваінкі. Маўляў, у панцыры такіх праблем не было. Прыйшлося прынесці ёй коўдру. Не уявляла сабе, што камары такія невыносныя. Я пабегла ў бытавую хімію і купіла ёй мазь супраць жамяры. Ведаеце, мне ад гэтага сонейка галава баліць. Толькі дзеля вас прынясу вам брыль. Але цярпенне маё паціху канчалася. І трэба ж было, каб ля стаўка акурат з'явіўся бусел. Вядома ж, ніводны бусел яшчэ не бачыў чарапахі без панцыра. Ён падумаў, што там разляглася нейкая надзвычай тлустая жаба. Не паспела Юлія і вокам міргнуць, як бусел занёс яе на комін, дзе яго чакала ягоная нявеста. Ого, такой тлустай жабы я яшчэ не бачыла. Во дзе смачная вясельная бяседа будзе. Пакаштуем яе з кетчупам ці з маянэзам. Толькі надзену вэлюм і можам пачынаць. Бусел падумаў, што як спраўны жаніх мусіць недзе здабыць букет. «Цяпер або ніколі», – сказала Юлія, але калі зірнула ўніз, у яе закружылася галава. «А гэта яшчэ што? Дажджу, спадзяюся, няма?» – здзівіўся верабейка. «Вераб'і надзвычай цікаўныя. Хлебам іх не кармі, дай усё вакол расцвыркаць». Які жах! І навошта толькі Юлія вылазіла з панцыру? У панцыры з ёй нічога б не здарылася. Я хацела тут жа занесці ёй панцыр, але сама не здолела. І тут мне прыйшла ў галаву ідэя. Дарагі стрыечны братка, прыміце мае віншаванні. Дык у мяне ёсць стрыечная сястра, першы раз чую. Ну, вы хоць і балотная птушка, але мы абое з вадаплаўных. Вось вам вясельны падарунак.
Бусел прикидывался, что крутит дюбой, але подарунок принял. Занес его в гнездо легко, как перка. Оба им было цікаво, что может лежать у такой пригожей скринцы. Гэта, мабыць, нейкая миска. Нагадывая футбольный мяч, только здзімуты. Ці може гэта вазы для кветок? Хочете ведать, для чего гэтая реч? Тады глядите. Что ты себе дозволяешь? Зараз же вылазь. Вось табе і маеш пачастунак. У мяне ажно дыханне стаілася, калі я ўбачыла, як яна падае. Але не паверыце, панцыр вытрымаў. Водзе якасны матэрыял. Праўда ж, смяялася Юлія. Такі панцыр хоць і не практычны, але згаджуся, што ў некаторыя моманты цаны яму няма. Пераклад Макс Шчур. Текст читала Руся Шукюрова.